Вітаю вас! На календары нядзеля 26 лістапада. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Мадэрнізацыя і новыя рынкі збыту, рэалізацыю інвестпраекта будаўніцтва новага цэха аршанскага мясакансервавага камбіната абмеркавалі з удзелам старшыні аблвыканкама. Да выбараў у абласны савет дэпутатаў рэгіянальная выбарчая камісія сфарміраваная. Таленавіта. Новая рэгіянальная праграма па падтрымцы юных навукоўцаў і спартсменаў стартавала ў Віцебску. Маладыя дараванні атрымаюць гранты. Культурнай сталіцай Беларусі ў 2018 стане Новополацк. Акцыя праходзіць у краіне ў 9-й раз. Клёцкі з душамі, якія гатуюць на Лепельшчыне, уключаны ў спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Туды ўвайшлі 10 элементаў культуры Віцебскай вобласці. Будаўніцтва новага забойнага цэха дазволіць аршанскаму мясакансерваваму камбінату атрымаць неабходныя сертыфікаты і пашырыць рынкі збыту выпускаемай прадукцыі. Рэалізацыю інвестпраекта абмеркавалі на прадпрыемстве на гэтым тыдні з удзелам старшыні Віцебскага аблвыканкама Мікалая Шарснёва. Ён правёў тут асабісты прыём грамадзян і запэўніў работнікаў, што далучэнне да інтэграванай структуры на эканоміцы камбіната адаб'ецца станоўча. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. З 1 студзеня 2018-го аршанскі мясакансервавы камбінат стане часткай холдынгу. Далучэнне да інтэграванай структуры і пытанне развіцця прадпрыемства ў цэлым зараз больш за ўсё хвалююць работнікаў. Андрэй Віткоўскі на МКК працуе чвэрць стагоддзя. Вядучы інжынер-механік занепакоены тым, як перамены адаб'юцца на заработнай плаце. Мы будем уже филиал считаться не как Аршанский мясокомбинат, а филиал Аршанского комбината хлебопродуктов. То бишь оно получается как головное предприятие, а мы второстепенное получается. Ну, я так думаю, что будет. А будет ли лучше от этого или хуже, я пока хотел бы уточнить. Задумваецца аб гэтым увесь калектыў прадпрыемства. Пытанне агучваюць губернатару. Мікалай Шарснёў упэўнены, самыя цяжкія часы камбіната мінулі. Нагоды для хваляванняў няма. Задача калектыву працаваць эфектыўна і зніжаць затраты. Прыняўшы яшчэ дваіх працаўнікоў прадпрыемства з пытаннямі пра выплату часткі заработнай платы прадукцыі і перспектывы будаўніцтва новага мясатлушчавага цэха, Мікалай Шарснёў знаёміцца з вытворчасцю. Цэх дзіцячага харчавання адкрыты ў 2008-м. На прадпрыемстве яго і сёння называюць новым, аднак загружаны ён усяго на трэць. На складах багата гатовай прадукцыі. Ёсць праблемы з рынкамі збыту. Нет рынка сбыта, поэтому этим плотно занимаемся, пытаемся нарастить объемы. И есть перспективы, потому что мы сейчас выдерживаем всю полноту ассортимента детского питания, начиная от говядины, свинины, баранины, кролика, индейки, цыпленка, рыбу постоянно есть в наличии. За счет этого, надеемся, будет увеличение реализации. Ну і плотна работаем по беларускаму рынку. Тым не менш, прадпрыемства, якое яшчэ 2 гады таму падлічвала страты, сёння прыбытковае. Для далейшага развіцця неабходная трывалая сыравінная база, полная загрузка цэхаў і мадэрнізацыя вытворчасці. На карысць пойдзе і ўваходжанне ў склад холдынгу. Перспектива за мощным интегратором. Когда мы объединим не только сырьевые зоны, но и переработку, и в конечном итоге сведем это в одну компанию, и контрактодержатель будет мощная компания, конечно, они могут войти на мировой рынок. С ними будут считаться, с ними будут разговаривать. Вот прежде всего мы для этого делаем. Второй момент технологический. Мы формируем все предприятия в интеграционную структуру на технологической зависимости. Лишних здесь нет. А это значит снижение себестоимости. Это значит, мы делаем то, чтобы наш товар был конкурентоспособный. Зараз абмяркоўваецца інвестпраект будаўніцтва новага забойнага цэха. Кошт пытання каля 15 мільёнаў долараў. Гэта дазволіць камбінату адпавядаць усім міжнародным патрабаванням і выйсці на еўрапейскія рынкі. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны Орша.
Права самастойна распараджацца дадаткова атрыманымі сродкамі мясцовага бюджэту дасць абласным уладам магчымасць выбарачна аказваць дапамогу тым арганізацыям і прадпрыемствам рэгіёну, якія маюць у гэтым асаблівую патрэбу. Аб гэтым заявіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас візіту на аршанскі мясакансервавы камбінат. Напярэдадні пытанне абмяркоўвалася ў прэзідэнта Беларусі. Размова ішла пра работу эканомікі краіны, аб праекце бюджэту і грашова-крэдытнай палітыцы на 2018 год. Александр Лукашенко падтрымаў прапанову даць аблвыканкамам большую свабоду ў распараджэнні сродкамі мясцовых бюджэтаў. І ў рэгіёнах гэтую ідэю падтрымліваюць. Шел разговор, чтобы дать возможность каждому облсполкому индивидуально распоряжаться определенной частью финансов, которая будет заработана сверх уже доведенных статей. То есть тогда появляется смысл экономить, тогда появляется смысл работать лучше, потому что эти деньги будут оставаться в области. А в настоящее время происходит все, что мы сэкономили, по факту следующего года нам зафиксируют, и те деньги практически они уходят в республику. Теряется мотивация. Зачем заниматься снижением затрат, экономией и так далее, если эти деньги не остаются на развитие региона? Асноўныя прынцыпы, па якіх фарміруюцца мясцовыя бюджэты, вызначаныя на ўзроўні рэспублікі. Больш канкрэтныя рашэнні па размеркаванні сродкаў змогуць прымаць улады на месцах. Эфектыўнасць і разумнасць гэтых рашэнняў праверыць камітэт дзяржкантролю. У Віцебскай вобласці зараз ідзе работа над фарміраваннем бюджэту на наступны год. Дэпутаты Віцебскага аблсавета на пазачарговай сесіі зацвердзілі пералік населеных пунктаў в обласці, на якія будзе распаўсюджвацца указ аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання. Дакумент накіраваны на спрашчэнне падаткаабкладання і іншыя прэферэнцыі бізнесу ў сельскай мясцовасці. Ён быў падпісаны 22 верасня і ўступіць у сілу з 1 студзеня наступнага года. На якія тэрыторыі вобласці распаўсюджваецца указ і на што ён накіраваны, пацікавілася наша здымачная група. Перш чым зацвердзіць пералік населеных пунктаў, якія трапяць пад указ прэзідэнта аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання, дэпутаты дасканала вывучылі дакумент і ўпэўніліся, для бізнесу ў сельскай мясцовасці указ гэты лёсавызначальны. Ён дасць новы імпульс прадпрымальніцтву ў вёсцы, бо весці справы цяпер будзе значна прасцей. 1 января 2018 года определены налоговые льготы и иные преференции для индивидуальных предпринимателей и отдельных категорий юридических лиц Республики Беларусь, осуществляющих розничную торговлю, общественное питание и бытовое обслуживание населения. У Віцебскай вобласці свая спецыфіка. На тэрыторыі 5000 сельскіх населеных пунктаў, у якіх жыве да сотні чалавек. Амаль палова з гэтых вёсак не налічваюць і дзесятка месцічаў. Работа аб'ектаў гандлю і бытавога абслугоўвання тут абсалютна нерэнтабельна. Магазины і комплексныя прыёмныя пункты закрываюцца адзін за адным. Гэта тэндэнцыя апошніх 5 гадоў. Только за последние 3 года, с 2013 по 2016, количество торговых объектов и, соответственно, торговых площадей снизилось на 15%. Закрылось 67 объектов общественного питания. Прекратил функционирование 81 комплексный приемный пункт. Указ прэзідэнта якраз можа выратаваць сітуацыю. Ён дасць прадпрымальнікам, якія займаюцца бізнесам у сельскай мясцовасці, беспрэцэдэнтныя прэферэнцыі і асаблівую мадэль падаткаабкладання. У пералік населеных пунктаў, зацверджаных сёння дэпутатамі, увайшлі ўсе 5000 вёсак і ахаргарадкоў Віцебскай вобласці. Асобным спісам малыя гарадскія пасяленні з насельніцтвам ад 2 да 10 тысяч чалавек. А яшчэ тэрыторыі па-за населенымі пунктамі. Гэта аб'екты прыдарожнага сервісу. Спіс заняў больш за 150 старонак. Ад новых умоў для бізнесу ў сельскай мясцовасці чакаюць вялікай аддачы, росту прадпрымальніцкай ініцыятывы, стварэння новых рабочых месцаў. І самае галоўнае – павышэнне якасці гандлёвага і бытавога абслугоўвання жыхароў малых населеных пунктаў. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Аграрыі Віцебскай вобласці працягваюць восеньскае ворыва насуперак усім капрызам надвор'я. Для гэтага задзейнічаюць усе рэсурсы – і вопытныя кадры, і магутную энерганасычаную тэхніку назапашана паліва. Застаецца толькі належным чынам пашчараваць на палетках, каб закласці добры падмурак пад ураджай будучага года. Ужо трэць раёнаў вобласці выканалі мінімальны план па ўздыме зяблева. Складаней прыходзіцца заходнім раёнам, дзе ў зарана 2/3 плошчаў. Цяжкасці з правядзеннем
успехам восеньских работ адчуваюць нават самыя моцныя гаспадаркі. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала на полях адкрытага акцыянернага таварыства «Рудакова». Лістапад ужо адлічвае сваю трэцюю дэкаду, а работы на палетках яшчэ ідуць поўным ходам. Тэхніка працуе з ранку да позняга вечара. За штурвалам энерганасычанага трактара вопытны механізатар Андрей Крупенченко. Толькі заступіў на змену і адразу пайшоў адлік квадратных метраў у зараных плошчаў. Двигатель тут, все о тракторе, гектары, количество спаханной площади. Уздым зябліва, як і самую сучасную тэхніку, у гаспадарцы давяраюць самым адказным і надзейным спецыялістам. Палеткі няроўныя, глеба на асобных участках значна пераўвільготнена. Прыходзіцца пастаянна манеўрировать, таму асабліва не паспяшаеш. Очень трудно, очень трудно. Периодически, находим площади, где можно влезть, оставляем отдельные площади. Там, где очень влажно, где очень сыро, переходим на более легкие почвы. Приходится маневрировать. Ну и объемы, конечно. Объемы, вы понимаете, от границы Бешенковичского района до границы Лёжнинского района одни переезды занимают иногда по полдня. Но вместе с тем я трагедии никакой не вижу. Пахота будет в этом году то же самое, как и в обычные годы. Вовремя запашем, вовремя подготовим почву к весенней посевной. Сёлета ворыва ускладняецца яшчэ і тым, што ў гаспадарцы больш чым на 1000 гектараў павялічыліся пасяўныя плошчы. Дадаліся палеткі эксперыментальнай базы Тулава, землі не самыя лепшыя. На ўздыме зябліва задзейнічаюць самую надзейную тэхніку – 9 адзінак сучасных трактароў. Працуюць у 2 змены. З адведзеных пад сяўбу амаль 2800 гектараў некранутай застаецца яшчэ трэць плошчаў. Пры спрыяльных умовах надвор'я мяркуюць завяршыць уздым зябліва до конца месяца и тем самым закласти добрый подмурок под будущий урожай. Таким образом мы способны за 10-12 дней отсеяться. А если будем пахать еще весной, у нас просто не вложимся в агротехнические сроки посева. Это первое, что. А второе, что очень важно, весновспашка уже плохо тем, что отрезаем влагу, урожая такого не получишь. Таму зараз аграрыі стараюцца выкарыстаць кожную пагодлівую гадзіну, каб падняць як мага больш зябліва. Тады і вясной удасца зменшыць напружанасць палявых работ і правесці сяўбу ў лепшыя агратэхнічныя тэрміны. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі раён. Инфляция в 2018 году не превысит 7%, а снижение нормативов обязательной продажи иностранной валюты с 20 до 10% не окажет никакого влияния на динамику обменного курса. Эксперты дают прогнозы на следующий год, а о текущих финансовых новостях расскажет ведущий экономист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Наталья Иванова. Здравствуйте, Наталья. Здравствуйте, Ольга. Замедление инфляции в Беларуси является результатом взвешенной денежно-кредитной политики Национального банка. По итогам сентября инфляция составила менее 5%. И это самый низкий показатель за всю историю независимой Беларуси. Вместе со снижением инфляции снижается и стоимость кредитов. Средняя ставка по новым кредитам физическим лицам не превышает 11,5% годовых. Отмена целевой покупки валюты позволит предприятиям более эффективно использовать свои средства. В настоящее время в Беларуси юридические лица купить валюту могут только под конкретные цели. Намерение Нацбанка отменить целевую покупку валюты является еще одним шагом на пути к созданию рыночной системы и отходу от административного регулирования курса. Положительная динамика показателей включена и в проект бюджета на 2018 год. Правительство рассматривает 2 сценария. Целевой, который обеспечивает выход на показатели пятилетки, и консервативный. В рамках консервативного сценария предполагается, что инфляция не превысит 7,4%, а среднегодовой курс доллара сложится на уровне 2 рублей 3 копеек. Целевой сценарий более оптимистичный. При нем доллар не будет дороже 2 рублей, а инфляция не перешагнет планку в 7%. А теперь о курсах валют. Уходящая неделя принесла белорусскому рублю ослабление к европейской валюте и российскому рублю. Американский доллар за неделю незначительно снизился, однако за счет округления он продолжает оставаться на отметке в 2 рубля. Евро, начиная с середины недели, восстановила свои позиции к белорусскому рублю. По итогам пятничных торгов курс европейской валюты достиг 2 рублей 37 копеек.
Наибольший рост уходящая неделя принесла российскому рублю. По сравнению с концом прошлой недели его курс прибавил более 1,5% и составил 3 рубля 42 копейки за 100 российских рублей. С вами была Наталья Иванова и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи! Спасибо, Наталья. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. У Віцебску на сумесным пасяджэнні прэзідыума Віцебскага абласнога савета дэпутатаў і Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта сфарміраваная абласная выбарчая камісія па выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў 28-га склікання. На пасяджэнні прысутнічалі прадстаўнікі палітычных партый, грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў, грамадзяне, якія вылучылі сваіх прадстаўнікоў у склад камісіі. На 13 максімальна магчымых месцаў былі вылучаны 18 чалавек. Сваіх прадстаўнікоў у склад абласной выбарчай камісіі вылучылі 2 працоўныя калектывы, 6 палітычных партый, 5 грамадскіх аб'яднанняў і 5 прэтэндэнтаў, вылучаны ад грамадзян шляхам падачы заяў. Персанальны склад абласной выбарчай камісіі зацверджаны шляхам адкрытага галасавання па кожнай кандыдатуры асобна. Улічваліся дзелавыя і асабістыя якасці прэтэндэнтаў, іх вопыт удзелу ў выбарчых кампаніях. Па выніках галасавання камісія сфарміраваная ў максімальна магчымым складзе – 13 чалавек. У адпаведнасці з заканадаўствам не менш за 1/3 у выбарчых камісіях павінны складаць прадстаўнікі партый і грамадскіх арганізацый. В комиссию вошли представители политических партий, общественных объединений, от трудовых коллективов и путем подачи заявлений от граждан. Представлены такие у нас силы, как Коммунистическая партия Беларуси, Республиканская партия труда и справедливости, Либерально-демократическая партия Беларуси, ну и также крупнейшие наши объединения, такие как Белая Русь, Белорусский республиканский союз молодежи, конечно, наши профсоюзы, ветеранская организация, организация ветеранов войны в Афганистане, ну и, естественно, от граждан путем подачи заявлений. Мы внимательно рассматривали все кандидатуры, предварительно собирались совместно и исполком, и президиум, для того, чтобы действительно люди достойные, люди, которые имеют, с одной стороны, и опыт работы в комиссиях, с другой стороны, чтобы обновить состав, конечно, здесь вошли те люди, которые работали на других участках в своей выбранной кампании, но я думаю, что это люди действительно достойные, которые могут выполнить все задачи, которые будут поставлены ими нашим избирательным кодексом. Старшыня Віцебскай абласной тэрытарыяльнай выбарчай камісіі абраны на першым арганізацыйным пасяджэнні. Ім стаў Дмітрый Хама. Ён займае пасаду начальніка ўпраўлення адукацыі Віцебскага аблвыканкама. Выбары ў Віцебскі абласны савет дэпутатаў пройдуць у 60 акругах 18 лютага 2018 года. Поўная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтральнай выбарчай камісіі і Віцебскага аблвыканкама. Забяспечыць занятасць дарослых, узмацніць кантроль за дзецьмі, максімальна ўкараніць сістэму відэаназірання. Такую задачу паставіў старшыня Віцебскага аблвыканкама перад мясцовымі ўладамі і праваахоўнікамі. Ход выканання комплекснай праграмы па прафілактыцы злачынстваў абмеркавалі на пасяджэнні аблвыканкама. Колькасць правапарушэнняў на тэрыторыі Прыдзінскага краю ў 2017 знізілася амаль на 4% у параўнанні з мінулым годам. Менш крыміналу на ліку непаўналетніх. Між тым, у рэгіёне адзначаецца рост цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынстваў. Каля 75% забойстваў здзейснілі беспрацоўныя. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў адзначыў, што паўплываць на гэтую катэгорыю людзей сёння асноўная мэта праваахоўнікаў. Рычагі для гэтага ёсць, трэба знайсці меры ўздзеяння. І першачарговая задача тут – заняць насельніцтва. Ребенка надо чем-то занять. И мы это должны делать. Последовательно, с года в год. Находить для него такие интересные вещи, чтобы он задействовал в этой системе. Второе. Это люди уже зрелые, которых, извините, ничем вы не свернете, у них вольница сегодня. Почему? Мы и видим, заезжая сегодня в каждую деревню, в каждой деревне эти люди есть. И участковые их знают, где они ночуют, где они бомжуют, чем они занимаются. Ну а как воздействует? Никак. Ждем, покуда он совершит преступление, покуда пойдет бабки, еще там кому-то, пенсионера ограбит и так далее. Вот здесь я вижу, у нас есть какая-то недоработка. И надо вместе подумать, как эту нишу нам сделать. Вот тогда будет порядок.
Яшчэ одна наболелая праблема – п'янства. Большасць зарэгістраваных у рэгіёне забойстваў былі здзейснены ў стане алкагольнага ап'янення. За знаходжанне на працоўным месцы ў нецвярозым стане да адміністрацыйнай адказнасці сёлета было прыцягнута больш за 1300 грамадзян. Праваахоўнікі лічаць, што садзейнічаць дэкрыміналізацыі сёння дапаможа ўкараненне сістэм відэаназірання. Мэтанакіраваная работа ў гэтым накірунку на Віцебшчыне вядзецца з 2014 года. Сёлета сістэмы відэаназірання ў вобласці дапамаглі раскрыць 152 злачынствы. Камеры ўсталёўваюць ва ўсіх грамадскіх месцах гарадоў і раёнаў. Усяго абсталяваць падобнымі сістэмамі плануюць амаль 2000 аб'ектаў. Лепшым участковым інспектарам Беларусі стаў Вадзім Марковіч з Новополацка, які перамог у асабістых прафесійных спаборніцтвах. Прадстаўнікі Віцебскай вобласці таксама сталі першымі ў камандным заліку. 13-й рэспубліканскі агляд-конкурс прафесійнага майстэрства завяршыўся ў Гродні. Больш за 40 удзельнікаў з усіх рэгіёнаў краіны на працягу 2 дзён спаборнічалі ў страявой, агнявой, медыцынскай і спецыяльнай падрыхтоўцы, крыміналістыцы і валоданні баявымі прыёмамі. Па традыцыі пераможцам уручылі ключы ад новых службовых аўтамабіляў. Участковым інспектарам Віцебскай вобласці каторы год няма роўных на рэспубліканскім конкурсе. Да гэтага Сергей Ціханаў з Віцебскага РАУС 2 гады запар станавіўся лепшым участковым Беларусі. Памочнікі праваахоўнікаў падрастаюць сярод звычайных школьнікаў. У Віцебску ўзнагародзілі школьнікаў, якія дапамаглі прадухіліць крадзеж. Падзеі адбываліся ў Віцебску на вуліцы Смаленскай. Навучэнцы гарадскіх школ нумар 28 і 44 заўважылі незнаёмага мужчыну ля суседскага веласіпеда, які быў прышпілены тросам да кратаў у пад'ездзе. Яны пачалі падазраваць, што мужчына збіраецца здзейсніць злачынства і падзяліліся думкамі з праваахоўнікамі, машыну якіх убачылі ў суседнім двары. Міліцыянеры затрымалі незнаёмца, які адразу прызнаўся ў тым, што збіраўся скрасці веласіпед. Ім аказаўся раней судзімы грамадзянін 1973 года нараджэння. Зараз яго правяраюць на дачыненне да іншых крадзяжоў. Восхищен тем, что дети, они вообще сделали, еще раз повторюсь, все очень и очень правильно. Даже со стороны тактики действий, наверное, сотрудников милиции было сделано все. То есть они отследили, они вовремя сообщили. И сделали это так, я вот приводил пример, что многие взрослые, когда видят, когда совершается какое-то правонарушение, сразу начинают громко кричать, звать на помощь и так далее. Дети сделали совершенно все по-другому. Сообщили тем компетентным людям, а именно сотрудникам милиции, которые уже потом впоследствии сделали свое дело. То есть проблем каких-то по доказыванию вины данного правонарушителя практически не было. Ему уже нечего было сказать, как признаться в содеянном. За праяўленую мужнасць і грамадзянскую адказнасць шасцікласніца Діяна Марчанка і трэцякласнік Мікіта Юрман атрымалі ад міліцыянераў памятныя падарункі і прызналіся, што ў будучым мараць звязаць свой лёс са службай у праваахоўных органах. Спектакль са спецэфектамі паставілі на сцэне беларускага тэатра «Лялька». Пастаноўка «Мой надзейны сябра 101» – сумесны праект з абласным управленнем МНС. Гэта гісторыя непаслухмянай дзяўчынкі, якая завяла небяспечнае сяброўства з агнём. 45-хвілінная пастаноўка суправаджаецца сучаснай музыкай, танцамі і яскравымі дэкарацыямі. Дзеці на ўласныя вочы ўбачылі, як трэба паводзіць сябе ў экстрэмальных сітуацыях. Мы узнали, что что когда пожар, надо звонить в МЧС, сообщать свое имя, номер телефона, где пожар и есть ли в доме люди. Министерством по чрезвычайным ситуациям уделяется особое внимание детям. Данный спектакль тоже направлен на предупреждение, на профилактику, на обучение нашего подрастающего поколения. Никому не секрет, что дети – это наше будущее. И как они будут владеть азами безопасности, так они в дальнейшем будут жить. Мы просто днями и ночами робили этот спектакль. И все фантазировали, может так, может быть, вот это, день не такое повинно быть, может тушение пожару может быть таким, іншим. И так на сегодняшний день спектакль отрымався.
Спектакль «Мой надзейны сябра 101» – одна з новых формаў прафілактычнай работы ратаўнікоў з дзецьмі. Бяспецы падрастаючага пакалення надаецца шмат увагі. Адзін з апошніх прыкладаў – адкрыццё ў Віцебску цэнтра бяспекі. У Віцебску стартавала новая рэгіянальная праграма па падтрымцы юных навукоўцаў і спартсменаў. У рамках праекта пад назвай «Таленавіта» больш за 400 старшакласнікаў атрымалі магчымасць задаць пытанні вядомым дзеячам навукі і спорту, а пераможцы міжнародных прадметных алімпіяд і спартыўных турніраў атрымалі гранты. На першай сустрэчы экспертнага савета пілотнай праграмы прысутнічаў наш карэспандэнт Артур Смалякоў. Арвидас Сабонис, Вадим Девятоўскі, Владислав Гончароў, Вадим Стральцоў. Колькасць легендарных атлетаў на квадратны метр зашкальвае. Усіх разам сабраў новы праект па падтрымцы юных талентаў. У кампаніі вучоных і рэктараў ВНУ чэмпіёны наведваюць спартыўныя школы і навучальныя установы. Галоўная мэта сустрэчы – стаць для моладзі памочнікам на шляху да поспехаў і славы. Вот такими шагами, я уверен, мы удержим наших талантливых белорусов, которые могут в полной мере реализовать себя на родной земле. Их важно только заметить. Падрыхтоўка будучых пераможцаў – ювелірная справа. У гэтай сферы шаблоны не працуюць. «Таленавіта» – адна з першых праграм па падтрымцы маладых талентаў з актыўным удзелам прыватнага бізнесу. Ініцыятарамі выступілі Саюз медыцына і фармацэўтыка інавацыйныя праекты і кампанія «Націвіта». Арганізатары спадзяюцца, што праект стане прыкладам для іншых рэгіёнаў краіны. Важно, что мы теперь начинаем сотрудничать с бизнесом, и вместе уже бизнес начинает понимать, что без кадров, без науки в высокотехнологичном секторе просто нельзя развиваться. И бизнес очень хорошо, что уже начинает понимать, что и в молодежь, и в науку, и в развитие надо вкладывать соответствующие ресурсы. Поэтому очень приятно, что Витебск первый в этом. Реализовать пилотную программу по падтрымцы маладых дараванняў плануюць у некалькіх напрамках. Адзін з іх – стварэнне ў рэгіёне цэнтра па працы з юнымі талентамі на базе аздараўленчых лагераў. Туды па зменах будуць сцякацца дзеці з усёй вобласці. Для удзельнікаў праекта праграма будзе бясплатнай. Будут приглашаться лекторы, как из бизнеса, так и из сферы науки, которые будут работать над отдельными научно-исследовательскими проектами в рамках этих смен. Ну и дети будут вовлечены непосредственно в какое-то участие в разработке каких-то интересных научных идей. Будет поддержка и со стороны, естественно, власти Витебской, и она уже есть со стороны Государственного комитета по науке и технологиям. И я думаю, что это проект сам по себе будет успешным. Яшчэ адзін напрамак пілотнага праекта – вылучэнне грантаў за дасягненні ў навуцы і спорце. У рамках адкрытага дыялогу са знакамітымі гасцямі 12 віцебскіх старшакласнікаў, пераможцаў міжнародных прадметных алімпіяд і спартыўных спаборніцтваў атрымалі грашовыя прэміі. У 2018-м «Таленавіта» адкрывае і ўнутраны конкурс навукова-даследчых праектаў. Яго удзельнікамі могуць стаць навучэнцы і студэнты вобласці. Праекты на конкурс пачнуць прымаць ужо ў студзені. Галоўная умова – прыкладны характар. Аўтары лепшых работ атрымаюць грашовыя прэміі, садзейнічанне ў распрацоўцы бізнес-плана і фінансаванні стартапа. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Праект будучыні прадставілі работнікі прадпрыемства «Полацк шкловалакно» на конкурсе прафесійнага майстэрства. Спаборніцтвы арганізавалі сярод маладых супрацоўнікаў. Яны прадставілі візітоўку каманды, вызначылі лепшых у веданні тэорыі і прэзентавалі інавацыйную распрацоўку. Праект па перапрацоўцы адходаў. Па меркаванні кіраўніцтва прадпрыемства такія прафесійныя спаборніцтвы не толькі аб'ядноўваюць калектыў, а і даюць моладзі магчымасць праявіць сябе. Молодежь, которая участвует в конкурсе, имеет возможность себя проявить, как-то показать. Мы это обязательно замечаем и потом предлагаем им дальнейшие какие-то продвижения, как и по работе, так и по карьерной лестнице. Сёння адкрытае акцыянернае таварыства «Полацк шкловалакно» – адзін з вядучых вытворцаў шкловалакна і матэрыялаў на яго аснове. Якасць прадукцыі пацверджана сертыфікатамі адпаведнасці. Яна экспартуецца ў дзесяткі краін па ўсім свеце. За поспехамі прадпрыемства штодзённая праца яго супрацоўнікаў, а гэта 4000 чалавек. Сёлета спіс супрацоўнікаў адкрытага акцыянернага таварыства «Полацк шкловалакно» папоўнілі каля паўсотні маладых спецыялістаў.
Незвычайны элемент гарадскога ландшафту – будаўнічая кельма, упрыгожыў вуліцу Праўды ў Віцебску. Новы арт-аб'ект выкананы ў выглядзе лаўкі, і, як даведаліся нашы карэспандэнты, гэта далёка не адзіны будаўнічы інструмент, які ў хуткім часе папоўніць пачатую кампазіцыю. Тэму працягне Сергей Мисурагин. Амаль 4 десяткі гадоў дырэктара Віцебсгандальбуда Мікалай Акуловіч крочыць на работу па вуліцы Праўды. Хтосьці назаве яе прахадной ці скразным праездам, але толькі не герой нашага сюжэта. Ён улюбёны ў гэты куток Віцебскай і марыць надаць вуліцы арыгінальнае і непаўторнае аблічча. Лічыць, што для гэтага ёсць усё неабходнае. Нестандартныя ідэі і, галоўнае, людзі, якія могуць увасобіць іх у жыццё. Першым крокам на гэтым шляху сталі фрэскі на фасадзе будынка. Сумныя простыя квадраты на гаражах упрыгожылі выявы знакавых аб'ектаў абласнога цэнтра, якія рэстаўрыравалі работнікі прадпрыемства. За 63 года фирмы фактически построено почти 700 объектов. Вот. И лучшие объекты, вот они отображены именно на стене. Это памятники архитектуры. Нами, Витебторстроем, реставрировано фактически 14 зданий по городу Витебск. Я думаю, больше нас этого никто не сделал. Далей больш, атрымаўшы дабро ад гарадскога кіраўніцтва ўразіць віцеблян яшчэ чымсьці арыгінальным, на прадпрыемстве вырашылі увекавечыць будаўнічыя інструменты. Архітэктар-дызайнер Михаил Бышкоўскі зрабіў эскіз, і справа закіпела. Камень, дрэва і метал цудоўным чынам пераўтварыліся ў незвычайны элемент гарадскога ландшафту. Камни в Витебской области еще не перевелись, поэтому мы знаем, где они сложены аккуратненько и ждут своего часа. Вот послали 2 машины, привезли сюда, распилили, подготовили. Механический цех сделал в натуре только увеличенный в разы, в сотни разов мастерок. Цех, столярный цех сделал ручку фактически, подобрали камни, разложили. Пакуль кампазіцыя, якая ўпрыгожыла абласны цэнтр, яшчэ далёкая да завяршэння. Будаўнічая кельма стала першым дызайнерскім выклікам у чарзе шматлікіх інструментаў, якія плануюць устанавіць на вуліцы Праўды. Таких мастерков фактически точно такой будет еще один ближе к жилому массиву. И фактически на входе будет огромный молоток и еще один тоже кельма наша строительная. И еще ряд инструментов будет выходить как бы с капители. Варианты все проработали, дорабатываются. Добра, калі ва ўмелых руках справа ладзіцца і старажытны Віцебск становіцца яшчэ больш прыгожым. Нядаўна былі падведзены вынікі гарадскога конкурсу па добраўпарадкаванні, там, дзе мы жывем, у якім не толькі арганізацыі, а і простыя віцебляне паказалі, на што вартыя, каб расквіціць Віцебск новымі фарбамі. Сергей Мисурагин, Станіслав Дудзін, навіны Віцебск. Там, дзе мы жывём, дзе знаходзяцца самы прыгожы двор і самы утульны шматкватэрны дом, якое жэ ў памеркаванні жыхароў лепшае і хто самы працавіты віцебскі дворнік. Вынікамі гарадскога конкурсу па добраўпарадкаванні пацікавілася наш корреспондент Юлия Устинова. Я мечтал бы окончить ИНЯС, я его окончил. Но мне кажется, мое призвание все-таки быть дворником здесь. Кому-то, нравится мне эта работа. Дворник иногда мне напоминает чем-то психоаналитика в какой-то степени, потому что могут выгрузить столько вот негатива, встречаются с позитивом. Редкость, опять же. В нашей жизни становится это редкость. Работать можно. Круглы год у любое надвор'е, ў спёку, ў дождж і асабліва ў снег. Трэба выйсці з дому яшчэ на світанку, паклапаціцца пра людзей, расчысціць дарожкі. Кім Баранаў працуе дворнікам 15 гадоў, і заўжды яго выдатную работу адзначаюць і жыхары дома, і кіраўніцтва. Всегда чистота, порядок в любое время. И летом, и зимой, и осенью. Мы очень довольны своими дворниками, своим домом. Мы его работой довольны очень. Он ответственный, самостоятельный, исполнительный. В его адрес поступают благодарности от жильцов. Гэты двор улетку тануў у кветках. Зараз, вядома, не сезон. Актыўныя нераўнадушныя суседзі дружна імкнуцца зрабіць лепшым месца, дзе жывуць. Вось такі арыгінальны пад'езд у звычайнай віцебскай 4-павярхоўцы па вуліцы Фрунзе. Падводнае царства, русалкі, караблі і патанулыя старажытныя гарады. Ініцыятар такой творчасці старшы па пад'ездзе Віталій Даронін. Вот это мне рисовали где-то 1,5 месяца, 2 человек. Вот, то есть рисовали они зимой с фонарем на лбу, который светится, и постепенно наносили вот разные штрихи, то есть рыбки, там, то есть это сразу в один момент не рисуется. Это сначала стены, потом то, специальная краска, конечно же, безусловно. Вот. Ну, подъезд был очень
нехороший, такой страшненький. Потом вот сделали ремонт. Ну и каждый стал заниматься вот цветочками, кто что, как. Вот. На что гораст. Но все-таки хорошо, вот, красиво. И жить хорошо, и жизни радуешься. Заходишь в подъезд, и все, вот кто не заходит, ой, как у вас красиво. Таких энтузіястаў, якія самі робяць свае двары і пад'езды прыгожымі, у Віцебску ўжо 15 гадоў адзначаюць прызамі і граматамі раённай адміністрацыі. Пра іх расказвае гарадская газета, ініцыятар конкурсу «Там, дзе мы жывём». Між іншым, пачыналася яго гісторыя з рубрыкі, дзе друкаваліся крытычныя матэрыялы. В конкурсе 7 номинаций. Мы отмечаем работников ЖЭУ, работников комплексной уборки, зеленхоза и ЖРЭТа города Витебска, а также тех, кто занимает первые места в таких номинациях, как лучший озелененный балкон, лучший жилой многоквартирный дом, двор, приусадебное хозяйство. Не секрет, што камунальнікаў не крытыкуе толькі лянівы. Тым даражэй перамога ў номінацыі «Лепшы ЖЭУ». Это наша работа — делать жизнь людей краше, лучше, реагировать на их какие-то просьбы, замечания, какие-то жалобы. Узнагароду за сваю нялёгкую працу атрымалі і самыя працавітыя віцебскія дворнікі і актыўныя жыхары, якія імкнуцца зрабіць свае дамы і двары прыгожымі. Усіх іх аб'ядноўвае любоў да свайго горада. Юлія Устінова, Сергей Котаў, Леонид Табола. Навіны, Віцебск. Суседзі бываюць розныя. Некалькі тыдняў таму нашы навіны расказалі пра баброў, якія турбавалі жыхароў на ўскрайку Віцебска. І вось працяг гісторыі. Жывёл пачалі адлоўліваць. Пакуль у клетку работнікаў інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя трапіў толькі адзін з 8 дзікіх звяроў. Такі спосаб пазбаўлення ад баброў самы аптымальны, нягледзячы на тое, што зараз на іх адкрыты сезон палявання. У межах горада пускаць у ход стрэльбу забаронена. За незвычайнай аперацыяй назіраў Віктор Праліч. Пра гэту гісторыю мы расказвалі каля месяца таму. Сядзібу Валянціны Мядзведскай на працягу 2 год атакавалі бабры. Па зубах грызунам і яблані, і грушы, і бярозы. Плод такога суседства заўважны і зараз няўзброеным вокам, але, здаецца, у аповедзе з няпрошанымі гасцямі наступае развязка. Я проснулась от лая собак. Вот. Ну, вышла на балкон, постояла, собаки, а мой реется, через щетку перепрыгнул и тоже сюда. Ну, я ж не пошла, я думала, может, и правда, что они... А тогда утром пришла сюда, поглядела, что там пялёшится. Памеры бабра сведчаць пра даволі унушальны ўзрост, а раны на хвасце яшчэ і пра тое, што звер мае вопыт баявых дзеянняў, магчыма, неаднаразова канфліктаваў ці то з суродзічамі, ці то з сабакамі. Сейчас мы бобра отвезем в горветстанцию, где он будет находиться 10 дней в карантине с целью выявления, имеется ли наличие бешенства у него. Вот, потому что все-таки это достаточно опасное заболевание. Ну, посмотрим. Потом его заберем в зоопарк. У нас уже там есть бобер. Будем работу продолжать до тех пор, покуда мы часть зоопарка, согласно комиссии, а часть будем получать опять разрешение дополнительно и, значит, переселять их в определенные места. Спецыялісты не выключаюць, што гэту сажалку ля сядзібы атакавалі некалькі бабровых сямей, а гэта як мінімум 6-8 прадстаўнікоў атрада грызуноў, а значыць расслабляцца сабаку дружку пакуль рана. Віктор Праліч, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Новополоцк у 2018 годзе атрымае статус культурнай сталіцы Беларусі. Такое рашэнне прынятае Міністэрствам культуры. Сёння Новополоцк – адзін з найбуйнейшых у Беларусі і краінах СНД цэнтраў нафтахімічнай прамысловасці. У ім жывуць больш за 108 000 чалавек. Чацвёртая частка з іх моладзь. Рэспубліканская акцыя «Культурная сталіца Беларусі» праводзіцца ў 9-й раз. Упершыню такі статус быў нададзены Полацку ў 2010 годзе. Сёлета культурнай сталіцай Беларусі объявлены Бобруйск. Поўны камплект факсімільнага выдання Бібліі Францыска Скарыны атрымалі ўсе бібліятэкі, навучальныя і культурныя установы Віцебскай вобласці. У камплекце 21 том. Апошні з іх апавядае пра значнасць кніжнай спадчыны беларускага першадрукара, а таксама змест і сутнасць праекта, над якім працавалі супрацоўнікі Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь. Пачыналі яны яго з Віцебшчыны, калі ў 2015 годзе перадалі першыя 5 тамоў факсімільнага выдання Францыска
Скарыны. І адбылося гэта ў Полацку на радзіме першадрукара. Нарэшце праект завершаны. Перадачу ўсіх да апошняй кніг знакамітага земляка яны ажыццявілі падчас 3-й міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі «Віцебскі край», прымеркаванай да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання. У рабоце форуму прынялі ўдзел навукоўцы з усіх рэгіёнаў Беларусі, а таксама Латвіі. Яны падзяліліся сваімі адкрыццямі і цікавымі фактамі, звязанымі з багатай культурнай спадчынай Віцебскага краю. Для нас это справа гонару было завершыць у Нацыянальнай бібліятэцы да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання гэты вялікі праект, тым самым вярнуць спадчыну нашага асветніка і першадрукара на радзіму у Беларусь, зрабіць яе даступнай кожнаму ахвотнаму, любому грамадзяніну нашай краіны, конечно, Витебщины. У нас с Витебщиной связывает общая история, поскольку мы вся одна Витебская губерния, Полоцкая епархия. И Феодор Никонович, он уроженец Бешенковичей и настоятель Казановской церкви православной здесь на Витебщине. А потом, волею судьбы и начальства, он был переведен в город Люцин, тогда Витебской губернии, и стал настоятелем Свято-Успенского Люцинского храма. Конференция уже приобрела определенный авторитет, определенный статус, и, конечно, то, что издается сборник материалов конференции, который также называется «Витебский край», все это придает еще больший авторитет, значение, поскольку с этими материалами можно ознакомиться, они уже остаются навсегда, написанное застаецца. Малавядомы факт. Віцебскі краязнаўчы музей таксама насіў імя Францыска Скарыны. Пастанова аб яго прысваенні была прынятая ў 1925 годзе. Колькі часу установа насіла імя першадрукара, навукоўцы не ўдакладняюць. Тым не менш, з гонарам выказваюцца пра факты, якія звязаны з імем славутага земляка Францыска Скарыны. Графічныя работы студэнтаў і выкладчыкаў Латвійскай акадэміі мастацтваў прадстаўлены ў арт-цэнтры Марка Шагала. Гэтая экспазіцыя завяршае выставачныя праекты з латышамі, якія ладзіліся ў рамках дзён латвійскай культуры на працягу восені ў Віцебску. У экспазіцыі прадстаўлены каля 40 графічных работ студэнтаў і выкладчыкаў кафедры графікі, выкананыя ў розных тэхніках друку. Дрэва-рыт, сухая іголка, літаграфія, шаўкаграфія і мецацінта. Многія з гэтых твораў адзначаны прызамі і ўзнагародамі на розных прэстыжных еўрапейскіх конкурсах і складаюць залаты фонд Латвійскай акадэміі мастацтваў. Па задумцы куратараў, пад работамі спецыяльна не ўказана, хто іх выконваў – выкладчык альбо студэнт. В процессе обучения студентов педагог сам показывает, очень важно показывать студенту, что нужно делать, вернее, как работает сам педагог. Не что нужно делать, как работает сам педагог. Потому что в искусстве нету никаких критериев. Нельзя сказать, что хорошо, а что плохо. Можно сказать, что нравится, что не нравится. И поэтому, когда педагог работает в той же самой манере, как и студенты в дальнейшем, то это нормальное явление. В принципе, не обязательно указывать, где работа педагога, где работа студента. Пусть зритель сам смотрит, что лучше, что хуже. Может быть, работа студента даже и лучше, чем работа педагога. Так что, и это, кстати, лучшее доказательство того, что педагог хорошо работает, когда работа его студентов становится лучше, чем работа самого педагога. Данная экспозиция, безусловно, представляет огромный интерес для витебского зрителя, для белорусского зрителя, поскольку, наверное, в последние годы впервые представляет срез молодых витебских графиков и педагогов, которые работают в Латвийской академии искусств и которые занимаются совершенно разнообразными техниками. Техниками, которые широко распространены и в нашей академии, и в нашем университете, которыми также используются молодыми художниками, но, может быть, несколько в ином ключе, несколько в ином композиционном решении. И вот это, наверное, самое главное, что интересно для молодого зрителя и для молодых художников. Беларуска-латвійскі мастацкі тандем на рэгіянальным узроўні ў перспектыве абяцае выліцца ў новыя формы супрацоўніцтва. У планах не толькі выставачныя праекты, а і правядзенне майстар-класаў і абмен студэнтамі. Центр культуры Віцебск і Центр латышскай культуры Даўгавпілса дамовіліся аб стварэнні інтэрактыўнага цэнтра жывой гісторыі Варгенторн. З'явіцца ён каля летняга амфітэатра ў Віцебску да 2020 года. Размова аб гэтым ішла на прэс-канферэнцыі, прымеркаванай да 100-годдзя незалежнасці Латвійскай рэспублікі, якое будзе адзначацца ў наступным годзе. Праект мае адбыцца дзякуючы праграме трансгранічнага супрацоўніцтва Латвія, Літва, Беларусь у рамках еўрапейскага інструмента
элемента добрасуседства і партнёрства. Віцебск і Даўгаўпілс даўно звязваюць пабрацімскія адносіны. Реализовано шмат культурных проектов. Один из последних проектов – это совместное участие в приграничном европроекте, культурном проекте, где получат финансы на реализацию своих идей и Витебская сторона, и Даугавпилская тоже, потому что мы приобретем аккордеоны, отремонтируем залы некоторые, да, то есть выгодное сотрудничество. И мы не представляем ни одно мероприятие в городе Даугавпилс международного уровня, где не участвуют наши гости из Беларуси, и часто бывает с Витебска. Напярэдадні знакавай для латвійскай краіны даты юбілею незалежнасці да віцебскіх гледачоў па традыцыі з канцэртам прыехаў Даўгаўпілскі камерны аркестр. Калектыў пад кіраўніцтвам дырыжора Айвара Броука зноў уразіў высокім майстэрствам выканання, асабістым стылем і разнастайнасцю рэпертуару. Пасля 17гадовага перапынку аднавіў свой выхад у свет віцебскі сшытак. Адноўленае краязнаўчае выданне прэзентавалі ў абласной бібліятэцы. Гісторыя навукова-папулярнага альманаха пачыналася ў 1995 годзе. Усяго выйшла 4 нумары, апошні з якіх у 2000 годзе. І як паказаў час, віцебскі сшытак аказаўся запатрабаваным. Цікавасць да гісторыі віцебшчыны з боку краязнаўцаў, даследчыкаў і звычайных чытачоў толькі расце. Ажыццявіць выхад 5-го нумара віцебскага сшытка ўдалося на прыватныя ахвяраванні. На старонках выдання ўзгадваюцца архіўныя звесткі і малавядомыя факты. Раскрываюцца таямніцы гісторыі віцебскага рэгіёну. У прыватнасці распавядаецца пра шляхецкія рэзідэнцыі. Вядома, што шляхецкіх рэзідэнцый вялікіх і малых на Віцебшчыне былі сотні, калі не тысячы. Ад іх засталіся зусім рэшткі, амаль што нічога, і амаль што няма ведаў пра гэтыя мясціны, якія былі для свайго часу асяроддзем такім і культурнага развіцця, і гаспадарчага развіцця. Адметнасцю гэтага нумара з'яўляецца тое, што мы увялі цяпер новы раздзел, які прысвечаны гісторыі Латгаліі. Гэта тая частка ўсходняй Латвіі, сучаснай Латвіі, якая да рэвалюцыі 17-го года ўваходзіла ў склад Віцебскай губерніі. І па сутнасці, паколькі не было мяжы, скажем, паміж сучасным браслаўскім і Йорскім раёнамі Латгаліі, то жыццё было такое агульнае на ўсіх гэтых тэрыторыях. Прэзентацыя новага 5-го нумара выдання праходзіла ў рамках праекта «Віцебск. Гісторыя рэгіянальная і папулярная». Галоўны рэдактар і вядомая даследчыца віцебскіх старажытнасцяў Людміла Хмяльніцкая выказала ўпэўненасць, што да працы над выданнем далучацца і латышскія даследчыкі. Гістарычны навукова-папулярны альманах «Віцебскі сшытак» даступны для шырокага кола чытачоў, хто цікавіцца гісторыяй свайго краю. У гэтыя сумныя лістападаўскія дні сапраўдны навагодні настрой дораць юныя фларысты з усіх раёнаў вобласці. Яны прадставілі сваё майстэрства на традыцыйным абласным конкурсе-выставе «Лёд, кветкі, фантазія». Смелыя ідэі і задумкі, незвычайныя дызайнерскія рашэнні ўдзельнікаў фларыстычнага мастацтва ацаніла Інна Кірыенкова. Собаку мы делали основу из газета, варили крахмал, делали основу, там была игрушка, основа игрушка. Наверх вот этими белыми салфетками наклеивали траву, там недалеко от школы собирали, там была цветочки мы засушивали. Усе канкурсанты ў роўных умовах. За 2 гадзіны ім неабходна зрабіць фларыстычную цацку, сімвал года. Па ўсходнім календары 2018 год жоўтага сабакі. Работа павінна быць аб'ёмнай і выраблена з прыроднага матэрыялу. Сена, шышкі, засушаная трава і кветкі, драўляныя апілкі, мох – усё, што толькі ёсць у прыродзе, можна бачыць у руках юных творцаў. Дзякуючы багатай фантазіі, ім удаецца рэалізаваць свае самыя смелыя ідэі. У выніку літаральна на вачах з'яўляюцца вось такія забаўныя цацкі. Мы брали шишки, а также сухие цветы. Низ мы обклеили опилками и их посыпали блестками. Также взяли шишки, задекорируем, и также будет у нас такая игрушка будет висеть в зубах из корицы и сушеных апельсинов.
Больш за 200 работ прадставілі юныя фларысты ў навагодняй экспазіцыі «Зімовая казка», якія яны прывезлі з сабой. Над імі творцы працавалі не адзін дзень. Гэта было іх домашняе заданне. Работы абавязкова ацэніць журы і лепшае абярэ на рэспубліканскі конкурс. Большасць работ будзе экспанавацца на працягу ўсіх навагодніх святаў. Тут можна пабачыць і елкі-прыгажуні, якія здзіўляюць умелым спалучэннем розных матэрыялаў і тэхнікі. Тут і каларытныя арт-аб'екты, інтэр'ерныя кампазіцыі і нават фларыстычныя калекцыі. Дарэчы, апошнія з выявамі разнастайных матылькоў і жучкоў, рыбак і птушак прадстаўлены ўпершыню. І як не пагадзіцца з арганізатарамі, што майстэрства дзяцей з кожным годам толькі расце. Каждый раз у нас проходят учебы для педагогов. Это важно. То есть педагог уже едет в свой регион, и он уже знает, над чем им работать. И дети тоже приезжают. Но часто приезжают уже дети, которые у нас уже были. То есть они увидели свои ошибки прошлогодние, да, и они уже увидели, над чем им работать дальше целый год. И это очень важно. Поэтому вот работы с каждым годом, они растут, их мастерство. Аўтары гэтых работ – неаднаразовыя пераможцы і прызёры рэспубліканскага конкурсу. Арганізатары упэўнены, ім будзе чым здзівіць сталічнага гледача і на гэты раз. А для наведвальнікаў гэтай чароўнай экспазіцыі цудоўная магчымасць акунуцца ў навагоднюю казку, адчуць атмасферу надыходзячага свята. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Каманда першага намесніка кіраўніка адміністрацыі Чыгуначнага района стала пераможцай спартакіяды работнікаў органаў дзяржаўнага кіравання Віцебскага гарвыканкама і адміністрацыі раёнаў. 9 каманд, а гэта 120 удзельнікаў, аспрэчвалі лідарства ў 9 дысцыплінах і 3 відах конкурснай праграмы. Падрабязнасці ў матэрыяле Сергея Мисурагіна. Гарадская спартакіяда кіруючых работнікаў ладзілася ў другі раз. І ў параўнанні з мінулагоднімі стартамі спаборніцтвы сабралі значна больш удзельнікаў. На гэты раз спартыўная віхура захапіла 9 каманд, якія прайшлі зусім няпростае выпрабаванне. В следующем году надо привлекать еще не только государственных служащих, но и директоров школ, училищ, главврачей наших медицинских учреждений, ну и так далее, чтобы расширять круг. А яшчэ спаборніцтвы былі закліканы выявіць новыя таленты. Каманда горада Віцебска з'яўляецца пастаянным удзельнікам абласных спартакіяд. І каб дастойна выглядаць на фоне канкурэнтаў, вінцяблянам неабходна свежая кроў. Новыя, жвавыя, хуткія і энергічныя члены каманды. І такіх адкрыццяў на спартакіядзе хапала. Зусім нечакана для сябе снайперскія якасці на гэтых стартах адкрыла Ольга Прусова. Яна перамагла ў стральбе з пнеўматычнай вінтоўкі. Чтобы отстоять честь команды, пришлось усиленно тренироваться. Ну и вот спорт вошел в мою жизнь. Волейбол, бадминтон, мини-футбол, настольный теннис, дартс. Для кожнага спаборніцтва удзельнікі спартакіяды шмат трэніраваліся. Адны дома, іншыя рэгулярна ў спартыўнай альбо трэнажорнай зале. Занимаюсь дома, хожу в бассейн, значит, бегаю по утрам и вечерам, как получается, по работе. Вот. Ну и хотелось бы сказать, что в команде я не первый год, я участвую, как только спартакиады начались, я участвую каждый год. Мы уже не первый год занимаемся, даже куплен уже комплект для некоторых видов спорта. Это дартс, это бадминтон, поэтому уже на протяжении 3 лет я занимаюсь. Ну, это, правда, не совсем профессиональный уровень, но к нему стремлюсь. У выніку тыднёвы спартыўны марафон на адным дыханні прайшла каманда першага намесніка кіраўніка адміністрацыі Чыгуначнага района. Калектывы Кастрычніцкага і Першамайскага районаў занялі, адпаведна, 2-е і 3-е месцы. У турніры па міні-футболе, дзе выступалі 4 дружыны, мацнейшымі сталі футбалісты Кастрычніцкага района горада Віцебска. Сергей Мисурагін, Леонид Табола, Навіны Віцебска. Ад стартаў аматараў да прафесійных спаборніцтваў з анонсам спартыўных падзей наступных 7 дзён мой калега Сергей Мисурагін. Вітаю цябе, Вольга. Чэмпіянат Беларусі па футболе перагарнуў сваю апошнюю старонку, і цяпер увага балельшчыкаў будзе прыкавана да паядынкаў хакеістаў, баскетбольных матчаў, волейбольных сустрэч і гандбольных супрацьстаянняў. На гэтым тыдні сваім майстэрствам заўзятых аматараў спорту яшчэ парадуюць прадстаўнікі вольнай барацьбы і ўсходніх адзінаборстваў. Сярод прадстаўнікоў гульнявых відаў спорту першым на наступным тыдні ў барацьбу ўключыцца гандбольны клуб «Віцебчанка». У рамках чэмпіянату Беларусі 29 лістапада нашы землячкі правядуць дамашні паядынак супраць Магілёўскай Беразіны. Гульня пройдзе ў спорткомплексе ва Ўшачах, а ўжо 2 снежня гандбалісткі адправяцца ў Мінск, дзе памерацца сіламі са сталічным БНТУ-2. У гэты ж час волейбольны клуб марка ВГТУ адправіцца ў Салігорск, дзе правядзе 2 паядынкі супраць чэмпіёна Беларусі мясцовага «Шахцёра». Дагэтуль падапечныя Міхаіла Ханіка
атрымалі 4 перамогі запар, але сустракаліся віцебляне з камандамі з ніжняй частцы турнірнай табліцы. А вось абыграць лідара першынства у ігракоў Марка пакуль не атрымліваецца. Цяпер звернемся да баскетбольнага розыгрышу. Віцебскі «Рубон» пасля 6 паражэнняў на старце атрымаў 6 перамог і пачаў здым па турнірнай лесвіцы. Гэта кажа аб тым, што падапечным Руслана Байдакова, які ў поўным саставе сабраліся за некалькі дзён да пачатку чэмпіянату, спатрэбіўся час, каб наладзіць узаемадзеянні і знайсці сваю гульню. 1 і 2 снежня рубонаўцы таксама на выездзе правядуць 2 сустрэчы супраць «Цмокі Мінск». А зараз да іншых тэм. 28 лістапада ў Мінску стартуе Кубак Рэспублікі Беларусь па вольнай барацьбе. Каманда Віцебскай вобласці выступіць на ім у поўным саставе. Напярэдадні ў абласным цэнтры прайшоў рэспубліканскі турнір памяці майстра спорту СССР Івана Станкевіча, дзе віцебляне заваявалі 6 залатых медалёў. Гэта дае надзею, што ў Мінску нашы землякі складуць дастойную канкурэнцыю лепшым барцам краіны. Таксама ў Мінску 1 і 2 снежня будзе ладзіцца першынство Беларусі па каратэ. Нашы прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў заўсёды выступаюць на падобных турнірах у якасці фаварытаў. Спецыялісты разлічваюць пазмагацца за медалі ў большасці вагавых катэгорый. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Пагаварыць па душах і пачаставацца клёцкамі з душамі. Традыцыйная страва Лепельскага краю клёцкі з душамі папоўнілі спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Нашы карэспандэнты адправіліся ў Лепельскі раён і раскрылі тайну гастранамічнай спадчыны. Мы не заклікаем вас зараз хапацца за паперу з ручкай і запісваць працэс прыгатавання клёцак, якія папоўняць спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Рэцэпт знакамітага блюда і без гэтага ведае не адно пакаленне. Нават школьніца Ліза Карабач у свае 10 год у рэцэптуры клёцак дасць фору самому вытанчанаму кулінару. Можно взять мясо и сало, нарезать его с луком, с чем угодно. Бабушка любит чистить. Ну и я маме иногда могу помочь слепить их. Гэта сучасным гаспадыням на дапамогу прыходзіць тэхніка. Раней працэс прыгатавання клёцак сам па сабе нагадваў нешта незвычайнае і займаў куды больш часу, чым непасрэдна працэс ежы. Начысціць бульбы, прычым выбіраліся клубні буйныя, нацерці, затым масу абавязкова адціскалі. Потым пачыналася самая галоўная начынка, якую гаспадыні называлі душой. Адсюль і назва клёцкі з душамі. Таму што гаспадыня ад пачатку працэса да канца працэса рабіла ўсё сама. Мяса выбіралася, дробненька крышылася, мы потым бульба адбіралася, энергетыку з гаспадыня сваю перадавала. Клёцкі з душамі былі неад'емнай стравай падчас памінання продкаў, яны выконвалі сакральную функцыю. З цягам часу клёцкі з душамі сталі гатаваць і ў выхадныя дні, калі за сталом збіралася сям'я. У Лепельскім раёне іх падавалі без хлеба і смятаны, бо атрымліваліся клёцкі вельмі каларыйнымі. Мяне маці вучыла, я навучыла свайго сына и свою невестку, тому это будет далее передаваться, тем более, что всем это подобается. Я кажу, даже у России подобаются клёцкі, усе стаять беларусамі. Рэцэпты захоўваюцца не толькі ў памяці гаспадынь, але і на старонках кніг. Сярод некалькіх дзясяткаў спосабаў прыгатавання ежы у народнай кухні Лепельшчыны захоўваюцца і клёцкі з душамі. Традыцыйныя беларускія стравы ўсё часцей з'яўляюцца ў меню рэстаранаў і кафэ. Праходзяць і тыдні нацыянальнай кухні, падчас якіх з душой гатуюць не толькі клёцкі. Віктор Праліч, Марина Романовская, Александр Петровецкі, навіны Лепельскі раён. Смачна ядуць. А мы пра гэта смачна расказваем. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Далей паведамленні сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Snow Max, салодкія партнёры прогнозу надвор'я. Как чудесно вокруг, если рядом есть друг. Сила, смелость у нас наполняет Snow Max. Snow Max. Сказочно вкусно.